Хвала Єсусу Христу! Сердечно вітаю всіх вас, поважані сестри і брати, на этой нашей духовной встрече, в якой протягиваем розважання над посланням Отця Святого Папи Францишка на этой юбилейный год. И надея не может расчаровать. Послушайте скороченную историю только некоторых спосярод юбилейных годов на истории Костела и миновито на протягу тысячогоддзів. Читаем в Святом Писанні Біблії, що єврейський народ свято заховував кожний юбілейний 50-й год. І свято виконував. Це год пробачення, як ми розважали в минулих передачах, зустрічах. Йом-Кіпур, свято вірашні наприкінці, пробачення, і де Захарій отримав миновито зустрічу з аньолом, що народить сина Яна. І тому ми сьогодні розважимо некоторі з цих урочистостей. Початок юбілейних годов – це 1300 год. Юбілейний год визначений папом Бонифацієм VIII. Праз кожних 100 год, а пізніше праз 50 год. Пройти праз браму треба було 30 разів праз ці двері. 30 днів. А для пілігримів, щоб отримати відпуск, треба було 15 днів чи 15 разів пройти. Брав уділ в той час Данте, автор Божої комедії, в якій говорить про відпуск, споминає, і в яким брали уділ біля 2 мільйонів пілігримів і вірних. В 1475 році Папа Павел II затвердив юбілейним кожний 25-й год. В 1500 році Папа Олександр VI усталив церемоніал, в яким треба було ще більше розпрацювати, щоб це була миновито така уже оправа розважанням і більш такої віри, набожності серед людей. В 1933 році Папа Пій XI установив юбілей 1900 год, годовина смерті Господа нашого Ісуса Христа на Голгофі. В 1950 році Папа Пій XII видав догмат об небовзятці Найсвятейшої Панни Марії. Рим, маса пілігримів, і як документ приїхати в Рим був уже навіть не паспорт, але така карта пілігрима. Стільки було много мільйонів пілігримів. В 1975 році Папа Павел VI об'явив годом поєднання буддисти, Візантія і зняття скасування екскомуніки поміж костьолами. В 2000 році Папа Ян Павел II так само юбілейний год пробачення, Візантія і ласка Божая, і Дні молоді в Римі, іслам, юдаїзм, погоднення. В 2015 році Папа Франциск об'явив юбілейним з нагоди закінчення Другого Ватиканського собору, який відбувся в 1965 році. В 2016 році Папа Францишек об'явив юбілейним год Божої милосердності. Ім'я Бога – милосердність. Вось юбілейні святині Білорусі. В цьому юбілейному годі юбілейні святині Білорусі, в яких можна отримати відпуск, коли виконуємо потребування апостольської столиці, то есть святая
сповідь, шкодування з усього життя за всі гріхи, приступити до святого причастя комунії і помолитися в інтенціях папи, в цьому випадку Францишка, Отче наш, Вітай Марія, і віруй. І це вельми важно, тому що юбілейні менавіта святині нас наближають до Бога і поміж собою. Юбілейні святині Мінсько-Могилівської архідієцезії. Буцлав, Національний санктуаріум Матері Божої. Мінськ, архікатедра ім'я Найсвятейшої Панни Марії. Могилів, конкатедра Небовзяття Найсвятейшої Панни Марії. Юбілейні святині Вітебської дієцезії. Вітебськ, катедральний костьол Єсуса Милосердного. Браслав, Малая Базиліка, санктуарій Матері Божої, Королеви Озерів. Верхньодзвінськ, Лепіль, Новополоцк, Ворша, Постави і Уділа. Нехай юбілейні святині нашої дієцезії, каже Олег Буткевич, біскуп Вітебський, будуть духовними оазисами, в яких кожний жадаючий зможе відновити дорогу віри і наталити смагу з криниці надії, приступаючи до сакраменту поєднання. Заохочую здійснять парафіяльні пілігримки і в індивідуальній формі сім'ями до юбілейних святинь, святих місць, гостинності і привілейованих просторів надії. Таким чином, вірники зможуть отримати повний відпуст двойці в той день, коли будуть ахвярувати виключно за померлих. Вірники зможуть отримати повний юбілейний відпуст, коли навідають братів, які знаходяться в потребі або в тяжким життєвим становищі, хвороба, старость, самота, інваліди, пілігримуючи до присутного в їх Христа, терпячого Христа, і виконуючи звичайні духовні, сакраментальні і молитовні умови. Всім пілігримам надії, накеровуючимся до юбілейних святинь нашої дієцезії, каже шановний біскуп Олег, вділяю пастирське благословення. Керуємося до святинів. Юбилейные святыни Гродненской диецезии. Гродно, катедральная базилика святого Франциска Ксаверия. Рось, Тракелі, санктуарій Матері Божої Королеви Сім'їв. Ліда, фарний костьол Узвишення Святого Крижа. Новогрудок, костьол Святого Михала Арханьола. Баруни, санктуарій Матері Божої Сутішальниці засмучених. Гудагай, санктуарій Матері Божої Святого Шкаплера. Поглядите, яка ласка Божия, як Богородиця в обдимках приймає пілігримів юбілейного года. Юбілейні святині Пінської дієцезії. Пінськ – катедральна базиліка в Небовзяття Найсвятейшої Панни Марії. Лагішин – санктуарій Матері Божої Королеви Полесся. Барановичі – санктуарій Матері Божої Фатимської. Брест – Звишення Святого Крижа. Гомель – народження Найсвятейшої Панни Марії. Мазир, Іванова і Пружани. Юбілейні святині для греко-католиков у Беларуси. На подставе декрета апостольской столицы визначаю наступные юбилейные храмы. Брест – храм святых братов апостолов Петра и Андрея. Минск – храм праведного Языпа. Полоцк – храм святой Параскеви. За пілігримування, в які я, або за побожне навідання яких вірники, католики любого обраду можуть отримати повний відпуст. Архімандрит Сергій Гаєв, адміністратор апостольський. Дякувати доброму Богу, повсюдний Христовий костьол
на чале з папам Францішкам ввёў наш хрысціянскі юбілейны год надзеі. Ісус Христос кажа: «Паводле веры тваёй няхай табе станецца». А вера, кажа апостол Павел, са слухання Слова Божага, як мы вось маем цяпер гэты духовны дыялог у Божым храме і навучанні Христовага паўсюднага касцёла. Слухаючы лекцыі, урокі ў школе, інстытуце, семінарыі, навуковых канферэнцыях, мы сталі тым, кім мы ёсць. Як бачым, навука і адукаванасць таксама са слухання. Працуем і слухаем. Маю на ўвазе праца інтэлектуальная. Мы, слухаючы, ўзрасталі, а цяпер навучаем маладзейшае пакаленне. Навучанне гучыць Божым храме для ўсіх нас, каб мы былі Божымі людзьмі, каб мы любілі друг друга і каб мы памяталі і пра жыццё вечнае. Дык вось, юбілейны год кліча нас да адпусту. А што далей? Куды ісці? Пасля адпусту няўжо зноў вяртацца, прабачце да грахоў? Прабачэнне вядзе нас да Езуса міласэрнага, яднае з ім душы нашы в абдымках Божай любові, як чуем са слоў паслання папы Францішка. Мы в абдымках Божай любові. Дзякуем Богу за дар жыцця зямнога, якое вельмі любім, але і таксама чуем пра вечнае, ані вока не бачыла, ані вуха не чула, што Айцец Нябесны прыгатаваў верным сваім. Юбілейны год нам пра гэта і напамінае. І слуга Божий Едвард Вайніловіч, які, будучи високоадукаваним, верив, што не смерць і могілкі чакаюць на цябе, чалавеча, а вечнае неба. Слуга Божий Едвард маліўся і регулярно браў удзел у адпустовых набажэнствах. Абудзіся і ты для Бога, мей надзею, уверуй, захаці жыць вечна. Не пярэч Богу разам са спакуснікам сатаною, не буду служыць, бо што гэта азначае? Не буду жыць у вечным небе. Служыць не буду жыць. Таму трэба нам задумацца, што каго мы больш павінны слухаць? Папа Францішак адкрыў юбілейныя дзверы Ватыканскай базілікі, дзверы адчыняны і ўдзень, і ўначы. Пра гэтыя дзверы міласэрнасці ведае ўвесь свет. Бачаць па тэлевізору, інтэрнэце, духоўна праходзяць праз іх. Хто як? Хто ў веры і пакоры, пасля святой споведзі, а хто з фотоапаратам у руках азіраецца вакол. Вялізная чарга людзей і пілігрымаў з усяго свету, каб прайсці праз юбілейныя дзверы, якія гадзінамі стаяць на плошчы святога апостола Петра. Штодзённа многія ціха моляцца за сябе, сваіх родных, свой край, за свой народ. Многія вернікі праходзяць праз юбілейныя дзверы на каленях, цалуюць і прысланяюцца да іх чалом, дакранаюцца рукою. Чутны плач і ўздыханне. Душа адкрываецца. Падобна адбываецца штодня ўсе гады ў Іерусаліме ля гроба Гасподняга. Вялізная чарга пілігрымаў на некалькі гадзінаў чакання і якія ніколі ні адна чарга не змяншаецца.
жаданнем всіх вайсці пакланіцца гробу Гасподняму. Каб вайсці, трэба амаль стаць на калені, упасці ніцма, што людзі і робяць в гробе Гасподнім. Плачучы, падаюць на пахавальную пліту, навзрыд. У чарзе стаяць людзі ціха, моляцца, але ўвайшоўшы ў пахавальню, сапраўды змяняецца гэты душэвны стан. У чарзе людзі і таксама кіруюць свой взор да неба. Аднойчы, прыбыўшы з пілігрымамі з Беларусі на святую зямлю, стоячы каля 2 гадзінаў у чарзе да гроба Гасподняга, каб не маўчаць, мы распачалі спяваць ружанец па-беларуску. Все, якія там розныя народы з розных краінаў, паўтаралі кожны на сваёй мове. Аве Марія, вітай Марія, здроваш Марія, свяйка Марія і так далі. І вёў спеў шановны ксёндз Ян Рэйшель. Базыліка гроба Гасподняга адгукнулася рэхам малітоўнага спеву на беларускай мове. Так трывала амаль 1 гадзіну. В Іерусаліме ксёндз Ян купіў такі вялікі крыж на памятку, што не ўлазіў у самалёт. Падчас пасадкі, праверка, сканаванне багажа, а куплены ксёндзам Янам крыж не ўваходзіў у камеру, быў даволі вялікі. Мы ўжо вырашылі разабраць крыж, каб увайшоў у камеру, але там уже яўрэй забараніў. Не ламайце, каб мяне Бог не пакараў і маю сям'ю. Забралі ксёндза Яна з крыжам в другое памяшканне для больш габарытных рэчаў і толькі тады прапусцілі самалёт. Вось якая пашана і вера яўрэя да крыжа. Гэты момант, хачу сказаць, падкрэсліць. А як мы шануем знак Божага адкуплення твайго і майго на Галгофе, крыжа? Што мы робім з крыжамі на могілках? Няўжо не баімся Бога і яго кары? Скідваем крыжы разам з папяровымі вянкамі на сметнік. А яны пасвенчаныя пры пахаванні, пры наведванні святара на могілкі, на дзяды памяці ці радаўніцу. Дзе крыжы знаходзяцца? Мы не шануем. Паслухай, як яўрэі цэняць і берагуць свае святыні і ўсё святое. Псалом 137. Калі б я забыўся пра цябе, Іерусалім, хай забудуся пра правіцу маю. Хай прысохне язык мой да глоткі маёй, калі я не вспомню пра цябе, Іерусалім. Вось якая вера і пашана святога. Каб пераступіць парог юбілейнай адпустовай святыні, трэба загадзя падрыхтавацца да гэтай падзеі. Так. Падзяліцца ў сям'і, расказаць пра сваю пастанову, каб маліліся і перапрасіў усіх, паспавядацца, шчырая споведь, маліцца в інтэнцыях папы, в дзень наведвання юбілейнай святыні прыступіць да святой камуніі і маліцца в інтэнцыях папы. Абавязкова трэба прайсці праз юбілейныя дзверы святыні, якія Гасподзь сваёй міласэрнасці і праз паслугу папы ці біскупаў адчыніў для нас в нашай краіне. Прынамсі дакраніся да іх. Глядзі, колькі пілігрымаў дакранаюцца рукамі і чалом сцяны плача в Іерусаліме. Наведваў і ўшаноўваў гэтую сцяну плача святы Ян Павел II.
А колькі турыстаў і вернікаў на працягу года можна ўбачыць каля чырвонага касцёла? Колькі слядоў на снезе падыходзяць да галоўных дзвярэй, кладуць кветкі святыні, якая ціха церпіць. Хто ведае, калі б святыня была адкрыта, магчыма, іерархі Беларусі і яе выбралі на юбілейна-адпустовую для пілігрымаў, для нас з вамі. Бо пры касцёле заснаваны два давно пілігрымных цэнтры бібліятэцы імя Адама Міцкевіча, а менавіта пілігрым і пазнай свой край, якія на працягу дзесяцігоддзяў вазілі пілігрымаў па Беларусі і далёка па-за мяжою. З касцёла распачаліся многія пілігрымкі, а менавіта постная пілігрымка, на роверах, на лодках па рэках да Буцлава, на монаколе, на гелікоптары, верталёце, в адной з якіх прыбываў Буцлав нунцый апостальскай сталіцы архібіскуп Габар Пінтер. Цяпер працягваецца пілігрымаванне з копіямі цудоўных марыйных абразоў па Беларусі да 2033 году. Маці Божая кліча нас да Езуса, што скажа вам: сын мой, паслухайце, выканайце. Чаму в юбілейным годзе адпустовыя святыні адчынены? Каб у будучыні все святыні, касцёлы і церквы во всім свеце былі адчынены для Бога і людзей. Бо зневага і пераслед хрысціянаў, які распачаўся ад апостальскіх часоў, не скончыўся і ў нашыя дні зневагамі. Гістарычна знакава, што пасля выбару новага папы Яна Павла II, які заклікаў: не бойцеся, адкрыйце дзверы для Хрыста. Гэты прызыў ён усё сваё жыццё выконваў, едучы па ўсім свеце. Тым самым гасла яго: адкрыйце дзверы для Хрыста, дзверы храмаў, сэрцаў і сем'яў. І мы вось в яго духу святога заступніка на небе, мы в гэтым юбілейным годзе адчыняем дзверы святыняў юбілейных, але адчыняйце і дзверы ўсіх сваіх парафіяльных касцёлаў, ідучы на набажэнствы, і сэрцы в духу паслання папы Францішка да патрабуючых, бедных, хворых. Да Рыма ў большасці нам смяротным не папасці, каб прайсці праз юбілейныя дзверы 15 раз. Каб перажыць гэты духовны мандраж, внутранае сутрашэнне, перажыванне, пераварот наізнанку. Калі застанеш дзверы юбілейнай святыні в Беларусі замкнёныя, не расчароўвайся, памаліся, і Бог выслухае цябе і адчыніць. Як? Я прахажу нават праз замкнёныя дзверы. Так. Напрыклад, падыходжу з вуліцы да замкнёных дзвярэй, прысланяюся да іх у пакоры, памаліўшыся, тады іду праз бакавыя дзверы внутр касцёла, зноў дакранаюся да замкнёных дзвярэй, перажыгнаюся і іду да алтара. Зразумела, што самае галоўнае – гэта прабачэнне грахоў, атрыманне адпусту і перажыць. Пастанова, любоў да Бога і бліжняга, прасветлець душою, сумленнем, жыццём. І таму традыцыя выхоўвае, дае бачны прыклад хрысціянскіх паводзінаў і падтрымлівае, як поручні на сходах.
Тому пілігрими на Буцлавський фест у більшості ідуть на коленях до святого алтара до Матці Божої. Так само ведаємо Гудегай, Тракелі. А тут юбілейний год. Буцлавська святиня чи кафедральний собор 1, 2, 5. Невже тяжко пройти на коленях? Раз в году. Що перешкоджає войти в юбілейну святиню на коленях, якою на протягу многих годів ніхто так ще не уваходив? Духа не гасьте, закликає святий Папа Ян Павел II. Коли нема магчимості поїхати в Рим, поїдь по Білорусі, по юбілейних святинях. У нас їх більше, ніж 15. Зрозуміли, що я заохочую до пілігримування в юбілейному годі. Познай свой край, пилигрим и парафиальные пилигримки, парафиальные аниматоры. Где вы? Ви добре відаєте, як во всій Європі їздять пілігрими автобусами. Тому юбілейний год повинен сколихнути нашу віру і любов до Бога і ближнього. Надія. А надія – це миротворці. Ті, які несуть мир, спокій і лад, порозуміння, пробачення, добриню. Юбілейний год менавіта веде нас і керує разом з усіми до Бога. Бо на протягу года ми завжди виходили в ці двері святиняв, молилися. Але вспомни, як ви виходили през двері святині першої своєї комунії, причастя, шлюбу. Як виходили, а ви з ними пробивали ваші діти і внуки до першої сповіді чи шлюбу. Якое переживання. Тому, шановні, підійди до цих дверей юбілейним годі так, якби до дверей вічності, неба. А прийдеться мені і вам колісті, хвилину смерті, отчинить двери вечности. И дай Боже, чтобы мы отчинили двери Божьей милосердности. И тому, нехай двери ті самі, і не ті самі. Прийдеш і вийдеш, але яким в цьому годі? Хто в храмі чекає на тебе? Сам Ісус Христос. Він стоїть не в дверях, а у тайні на святейшем сакраменті алтара. Там наша присутність перед Ісусом. Кричи в храмі нямим криком, нямим: Єзу, очисти мене від гріховної прокази. Господи, Ти бачиш, який я, яка я. Пане, Ти все ведаєш. Не допусти, щоб я була обияковым летним до Твоей милосердности, бо отвернешься от меня, выкинешь со своих святых вуснов. Верни, Боже, мне першосную любовь до Тебе, як у тие перші годи, як познав Тебе, щоб я вийшов з юбілейної святині, очищений ласкою святого отпусту. І все ж, двері святині в юбілейному годі інші. Стань і ти іншим. Що тобі перешкоджає? Це твій шанець і шанець твоєї сім'ї. Амо і нашого народу. Без віри немагчимо сподобатися Богу, каже апостол Павел до євреїв в 11 розділі. На закінчення, шановні, поважані, любі сестри і брати, хочу звернутися до вас такими словами. Треба жити так,
каб твае закрытыя дзверы заўсёды былі адкрытымі. Бог открывае дзверы для вас, каб вы, калі вы адкрыеце свае дзверы для другіх. Кніга Выслоўяў, 11 раздзел. Шчасці вам Божа і атрымання святых адпустаў для асвячэння наших душаў. Примите Божие благословение. Благословение Бога Всемогутного, Отца и Сына, и Духа Святого, нехай сидя на вас, на ваши семьи, и застанется назавсёды. Амен.